Кович Сцяпан, 9 клас, Міхась Ванькоў, Васількі. Яго бачылі потым у мястэчку. Ён стаяў, прыхіліўшыся да тэлефоннага слупа, усё ўглядаўся на дарогу. Нехта паспрабаваў пакпіць з яго. Ці не ў школу ты, хлопча, сабраўся? Міколка нічым не азваўся на гэты голас. Перад ім праходзілі ўзброеныя людзі. Узнімаючы слуп пылу, імчаліся грузавікі, грукацелі гарматы. І ўсё чужыя людзі, чужыя машыны, чужыя гарматы. Ён часам ажыўляўся на секунду, адрываўся ад слупа, але зноў гарэў запылены твар, бяссільна апускаліся рукі. І вось ён прыйшоў, гэты доўгачаканы час. Цяпер не можа быць ніякага сумнення, што гэта яны, гэта тыя, што замучылі яго маці, яго сястрычку, адабралі ад яго светлае сонца. Уперадзе коннікаў ціха пасоўваўся вялізны аўтобус. Праз адкрытыя вокны ён бачыў чорныя мундзіры, чорныя шапкі, і на шапках і на мундзірах людскія чарапы, скрыжаваныя косці. Нехта з гэтых людзей гучна гаварыў, нехта смяяўся. Міколка падцягнуўся ўвесь, сцяўся ў прухкі камяк, і ў мгненне вока апынулася ля самых акон машыны. «Наце ж вам! За маці! За сястрычку маю!» Ён проста перакінуў акно нейкі скрутак, загорнуты ў газету. Асляпляючы слуп агню і жалеза, адкінуў яго далёка на прыдарожны пыл. Выскаліўшы пеністыя храпы, уздыбліся коні, шапкі пазляталі з коннікаў, сёй той бразнуўся вобзем. Чуліся разгубленыя каманды. З перакошнымі ад страху тварамі беглі салдаты з насілкамі, з лапатамі. Рэшткі машыны дагаралі на дарозе. Да Міколкі падскочыў спешаны коннік, сівы нямецкі вахмістр. Ён выстраліў некалькі разоў Міколку і потым, нібы спужаўшыся чагосьці, хутка схаваў у кабуру задымлены рэвальвер і, сутуліўшыся, унікаючы паглядзець у Міколкавы вочы, падаўся прэч. Міколка не чуў гэтых стрэлаў. Яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам ён углядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да былых сваіх думак. Аб нянавісці, аб помсце. Застылы твар стаў калючым, суровым. Нібы пражыў Міколка доўгія дзесяткі год. Усё перажыў, усё пабачыў на свеце. І толькі на вуснах яго засталіся ні агонь, ні жалеза не змаглі іх сцерці сляды усмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач ляжала яго торбачка з раструшчаным пад салдацкім ботам пеналам. Ды выпалі з-за пазухі і ляжалі ў пыле запазнелыя восеньскія васількі. Сінімі васількамі адцвіталі і вочы хлопчыка.